Прывітанне. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. Мы знаходзімся ў цэнтры Варшавы, адкуль будзем здаваць рэпартаж за двух вялікіх маршаў. Адзін у падтрымку Караля Наўроцкага, другі ў падтрымку Рафала Часкоўскага. Два галоўныя кандыдаты, адзіныя, хто застаўся на другі тур, збіраюць сёння сваіх прыхільнікаў, каб паказаць сваю моц, еднасць перад другім турам. За маёй спиной знаходзіцца плац Шарля де Голля, дзе збіраюцца прыхільнікі Караля Наўроцкага. Гэта адпраўная кропка, потым калона рушыць да плацу Замковага. А прыхільнікі Рафала Часкоўскага збіраюцца на плацу Банковым і пойдуць у адваротны бок, да плаца Канстытуцыі. Маршы праходзяць паралельна. У пачатку 12 гадзін, зараз прыкладна 12:30 людзі ўсё яшчэ збіраюцца. Я перакананы, што на плацу Банковым адбываецца прыкладна тое ж самае. Паспрабуем паказаць, што адбываецца на кожным з маршаў, параўнаць магчыма, глядзім далей. Калона прыхільнікаў Караля Наўроцкага рушыла наперад. Тут вельмі шмат людзей, і хто быў у Варшаве на новым свяце, разумее, што тут даволі складана перамяшчацца. Я ўпэўнены, што... прабачце, руку паказваю. Упэўнены, што з квадракоптара гэта ўсё выглядае вельмі прыгожа. Шмат людзей, вузкая вуліца, расцянута, не ведаю, ці ўжо сапраўды да... дзе знаходзіцца галава калоны, магчыма, ўжо нават на плацу Замковым, але людзей вельмі шмат. Калона рушыцца даволі марудна. Дарэчы, побач са мной знаходзіцца кандыдат у прэзідэнты Польшчы Караль Наўроцкі, усе скандуюць яго імя, я не ведаю, ці бачна вам, але ён вось тут літаральна побач. Яго закрываюць сцягі, але... прабачце. Проста паверце, што ён знаходзіцца тут. Другая спроба паздымаць Караля Наўроцкага. Вакол яго шмат людзей, усе яго здымаюць. Не ведаю, ці бачна штосьці вам. Мне пакуль што яго не бачна, але зразумела, што ўсе хочуць зрабіць з ім фота. Зразумела, што ўсе гэтыя людзі прыйшлі здесь дзеля таго, каб падтрымаць Караля Наўроцкага, магчымага будучага прэзідэнта Польшчы, і зразумела, што ён зараз у самым цэнтры увагі, і вось мне тут крыху бачна. Спадзяюся, што вам таксама будзе бачна, бо вось ён насупраць адразу. Не ведаю, ці так будзе. Не ведаю, ці Рафал Часкоўскі ёсць на маршы у сваю падтрымку. Думаю, што так. Вось, шмат людзей, усе здымаюць, мы паспрабуем зараз. Окей. Спадзяюся, што я вам паказаў усё ж Караля Наўроцкага, вы змаглі яго пабачыць. Я зараз знаходжуся на новым свяце. Тут працягваецца марш у падтрымку Караля Наўроцкага як кандыдата ў прэзідэнты, магчымага будучага прэзідэнта Польшчы. Вось, зараз я паспрабую пайсці на паралельны марш, на марш у падтрымку Рафала Часкоўскага. Пабачым, што там будзе адбывацца. Спадзяюся, што нешта пабачу і паспею. Тут шмат людзей, выглядае як сапраўднае свята. Зразумела, што гэта такая апошняя сустрэча і першая перад другім турам. Мабілізацыя не толькі прыхільнікаў ПіС. Я адмыслова кажу, што тут прыхільнікі Караля Наўроцкага, бо зразумела, што за яго галасуюць не толькі прыхільнікі права і справядлівасці. Вось, шмат людзей, польскія сцягі паўсюль. Людзі фатаграфуюцца з Каралем Наўроцкім, намагаюцца яго зняць на відэа, фота. Ён у натоўпе. Ён зараз адчувае сябе фаварытам дакладна. Паглядзім, што адбываецца на маршы Рафала Часкоўскага. Я спрабую зараз туды папасць. Гэта на паралельнай вуліцы, але я дакладна не разумею, ці гэта побач, ці яны яшчэ збіраюць на плацу Замковым, бо зараз прыкладна гадзіна. Паглядзім. Зараз я рушу на вуліцу Маршалкоўскую. За мной застаецца новы свят, дзе людзі скандуюць Караль Наўроцкі, Караль на прэзідэнта. Там сапраўднае свята адбываецца, грае музыка, людзі на пад'ёме. Гэта 100%. Адчуваецца, што ёсць моцная вера у тое, што Караль Наўроцкі можа перамагчы, і гэта сапраўды так, бо па апошніх пытаннях ўсё паказвае на тое, прабачце, што я запыхваюся, хачу дабегчы
Апошнія пытанні паказваюць, што менавіта Караль Наўродскі фаварыт зараз. Вось, ну і пасля свайго першага спаткання за Славамірам Мэнсанам, другое было у Рафала Часкоўскага, мне падаецца, што Караль Наўродскі адчуваў, што ён ўсё ж такі пераканаў выбаршчыкаў Славаміра Мэнсана. Невядома, што ён адчувае зараз пасля таго, як Рафал Часкоўскі сустрэўся з Славамірам Мэнсанам і Радаславам Сікорскім у бары, яны выпілі піва, незразумела. Вось, але побачым, настрой святочны, настрой прэзідэнцкі, я б сказаў. Ну і асабіста ад мяне, я думаю, што Рафал Часкоўскі зараз таксама у натоўпе сваіх прыхільнікаў і прыхільніц, але выглядае крута, калі кандыдат у прэзідэнты ідзе побач са сваімі выбаршчыкамі. Пакуль я іду да Маршалкоўскай, нагадаю, што 1 чэрвеня падчас выбару у 20:00 будзе 2-часовы выбарчы вечар. На падкасце зроблена ў Польшчы. У прамым эфіры радам з вамі дазнаемся новага прэзідэнта Польшчы. Вось, калі ласка, падключайцеся самі, распавядайце пра гэта сябрам і сяброўкам. Хочам сабраць 1000 гледачоў-глядачак. Вось, гэта будзе стрым па-беларуску, увогуле унікальная з'ява. Кароткая тэлепартацыя, знаходжуся на Маршалкоўскай каля музея штукі навачэснай. Па шчырасці, я пакуль што не разумею, ці не прайшоў марш скрозь мяне. Наколькі я разумею і пачуў з мегафонаў, зараз амаль гадзіна і марш яшчэ не рушыў. Я зараз паспрабую прайсці бліжэй да месца збору, плаца Банковага, і пабачыць. Што адзначыць, людзі вельмі падобныя. Тут больш еўрапейскіх сцягоў не ведаю, ці бачна дзесьці за маёй спіной. Там былі амерыканскія сцягі, але лічу, што гэта не істотна, бо большасць, 99% гэта сцягі Польшчы, тут і там патрыёты і патрыёткі. Зараз я знаходжуся на перакрыжаванні вуліцы Антакшыцкая і Маршалкоўская. Што цікава, людзі наўпрост стаяць тут. Гэта не пункт збору, пазначу. Я не ведаю, ці рушыла ўжо калонна. Магчыма так, але што хочу пазначыць. За маёй спіной, вось там, знаходзіцца вуліца Новы Свят, дзе паралельна ідзе іншы мітынг. Я не ведаю, ці будзе вам бачна. Мяркую, што не, але мне вельмі хацелася. Новы апдейт, я ўжо знаходжуся бліжэй да плацу Банковага, дзе збіраюцца прыхільнікі Рафала Часкоўскага, але можна пабачыць, што яны збіраюцца наўпрост уздоўж Маршалкоўскай. Гэта такі вялікі праспект. Дзесьці там далёка не бачна, на жаль, бачна, магло б быць бачна прыхільнікаў Караля Наўродскага. Тут аб'явілі, што на маршы знаходзіцца сам Рафал Часкоўскі, яго жонка Малгажата, Дональд Туск і Йоанна Сенышин. Дарэчы, калі я не памыляюся, то Ярослаў Качынскі быў на маршы у падтрымку Караля Наўродскага. Вось, я зараз іду далей да плацу Банковага, каб пабачыць пачатак маніфестацыі. Яна быццам бы яшчэ не пачалася. Такі футбольны плакат, дзе Дональд Туск у футбольнай Польшчы, футбольнай форме зборнай Польшчы. Вось, быццам бы пачаўся рух. Я пакуль што не бачу, наколькі гэта сапраўды пачатак, але людзей вельмі шмат. Яны ўсе ідуць, падтрымліваюць Рафала Часкоўскага. Карацей, чым адрозніваюцца мітынгі? На маршы Рафала Часкоўскага ёсць цэлая платформа, на якой бачна, па-першае, абывательская, па-другое, з людзьмі, з палітыкамі і палітыкінямі. Быццам бы там Йоанна Сенышин я бачыў, але зараз нешта не бачу. Ці ёсць там Рафал Часкоўскі? Дакладна ёсць Йоанна Сенышин. Проста спадзяюся, што вам будзе бачна. Тут ідзе калонна, у якой я бачу Дональда Туска дакладна. Карацей, Рафал Часкоўскі, за рукой. Рафал Часкоўскі, Дональд Туск, яго жонка Рафала Часкоўскага Малгажата. Усе на маршы ідуць разам калоннай. Паказваю вам. Калонна рушыць наўпрост па Маршалкоўскай, займае усю шырыню. Людзей вельмі шмат. Вельмі шмат людзей. Па шчырасці складана ацаніць, ці больш тут людзей, чым на мітынгу у падтрымку Караля Наўродскага. Чыста візуальна Маршалкоўская значна шырэй за Новы Свят, таму яшчэ больш складана будзе параўноўваць. Магчыма, у незалежных медыа, у Онеце будуць нейкія параўнанні.
дзе было больш людзей, дзе менш, але падаецца, што і там вельмі шмат. Вельмі палярызаваныя гэтыя выбары, прыкладна аднолькавыя зараз шансы у абодвух кандыдатаў, таму чакана было, што людзей будзе вельмі шмат і на адным і на другім маршу, але на Маршалкоўскай ўсё ж такі больш маштабна. Былі журналісты, мне падаецца, што гэта была Дамініка Двугош з стану Іванкавего, Онета, якая казала, што быццам бы чыста візуальна на новым свяце можа быць больш прывабна з пункту гледжання карцінкі, праз тое, што больш вузкая вуліца, можна будзе паказаць, што яна расцянулася вось так далёка-далёка. Але тут таксама Маршалкоўская вельмі шырокая, вельмі шмат людзей. Думаю, што выглядае таксама вельмі уражваюча. Так, ну што, я зноў на перакрыжаванні Святакшыцкай і Маршалкоўскай. Вельмі шмат людзей, людзі ўсё яшчэ ідуць. Гэта марш у падтрымку Рафала Часкоўскага. Я зараз паспрабую перайсці зноў да марша ў падтрымку Караля Наўроцкага, каб пабачыць, што там адбываецца. Паспрабую прыйсці на Замкавую плошчу, каб таксама вам паказаць. Дарэчы, ребята, якіх я сустрэў на маршы ў падтрымку Рафала Часкоўскага, дзякуем вялікі, што пазналі і падышлі. Вось іду зноў на марш у падтрымку Караля Наўроцкага, каб паказаць. І, дарэчы, перад гэтым таксама паказваў, хутчэй за ўсё, не ведаю, як змантую. Вось там бачна яшчэ прыхільнікаў Рафала Часкоўскага. Вось там вам не чутна, але мне чутна ўжо прыхільнікі Караля Наўроцкага. Усё яшчэ мне вельмі захапляе, што такая блізкасць. Яшчэ крыху, каб вам проста распавесці пра свае адчуванні з гэтага. Ну, такая гэта нейкая алегорыя, метафора на тое, што адбываецца зараз на выбарах. Быццам бы гэта две партыі, две галоўныя палітычныя сілы вядуць Польшчу ў іншыя бакі паралельнымі шляхамі. Але ці сапраўды яны настолькі ж адрозніваюцца па шчырасці? Магчыма і не, бо ўсё ж такі тут і там патрыёты і патрыёткі. Я ўжо паўтараў, хутчэй за ўсё для вас гэта. Але вось нейкія такія адчуванні. Мне падаецца, што падобнага ўсё ж такі больш, чым рознага. Вось, зараз я ўжо набліжаюся да плацу Банковага. Тут у вас будзе тэлепорт. І я ўжо буду паказваць, што адбываецца на фінальнай точцы, кропцы, а потым паспрабую праехаць нейкай хвіліногай да плацу Канстытуцыі. Ну што, зноў тэлепорт, і вось там дзесьці выступае Караль Наўроцкі. Гэта фінальная кропка маршу. Плац Замковы. Усе скандуюць «Караль, Караль», не ведаю, ці прыглушае мікрафон вам звук, але тут вельмі шмат людзей. Зараз я дайду паказаць. Вельмі шмат. А калона Рафала Часкоўскага яшчэ ідзе. Наколькі я разумею, зараз вам усё пакажу. Вельмі шмат людзей. Вельмі шмат людзей. Выступае Караль Наўроцкі зараз перад сваімі выбаршчыкамі. Вось. Карацей, паглядзіце крыху яшчэ атмасферы, зараз пакажу. Tak, jesteśmy zbudowani z 1000 lat dziejów naszej ukochanej ojczyzny i łączy nas dzisiaj biało-czerwona flaga, pod którą się Просто увесь новы свят запоўнены людзьмі. Вельмі шмат людзей тут не бачна, на жаль, але яны тут паўсюль. Вельмі шмат людзей. Выступае Караль Наўроцкі, марш за Польском. Шмат людзей. Паўтараю, гэта ўжо, мне падаецца, уже 128 раз, але нечага дадаць. Атмасфера таксама святочная. Скандуюць «Брава». Скандуюць «Караль», прабачце. Вось, Караль Наўроцкі выступае. Карацей, на маршы Караля Наўроцкага, так як і ў Рафала Часкоўскага, вельмі шмат людзей, неверагодная колькасць. Зараз усе выбаршчыкі мабілізуюцца перад другім турам, бо гэта будзе вырашальны дзень, 1 чэрвеня. У нас будзе прамы эфір, нагадаю, такая кароткая рэкламная паўза. Прамы эфір у 20:00, выбарчы вечар, 2 гадзіны абмеркавання выбараў, дня выбараў, вынікі сустрэнем разам, абмяркуем, прааналізуем. Вось, дасылайце, рассылайце перад сваім сяброўкам, калі ласка, бо мы хочам сабраць 1000 людзей. Мінімум. Вось, на мінулым эфіры падчас першага тура выбараў было 520 чалавек, гэта наш рэкорд.
бо нам лёгка зараз ставіць рэкорды. Дарэчы, ўсё яшчэ даходзяць людзі, вельмі шмат людзей маладых, больш старага ўзросту, вельмі розныя, як і на маршы Рафала Часкоўскага. А я зараз бяру прыклад са Славаміра Мэнсена, шукаю самакат, хуліногу і буду ехаць на фінальную кропку марша Рафала Часкоўскага. Вось, будзе тэлепорт і побачымся там. Ну што, тэлепорт спрацаваў, я на плацу Канстытуцыі зараз у Варшаве, у галаве калоны у падтрымку Рафала Часкоўскага вельмі шмат людзей. Паўтару, мне падаецца, у 120 уже 9 раз, што складана ацаніць, колькі людзей дзе, але візуальна цэлы праспект, цэлая Маршалкоўская, запоўненая людзьмі, гэта вельмі ўражвае. Так, спрабуем зноў пабачыць Рафала Часкоўскага. Вось платформа з UN Nation. Людзі з яе машуць, людзі машуць ім у адказ. Святочная атмасфера. І дзесьці тут павінен быць Рафал Часкоўскі, бо ён наўпрост павінен быць за гэтай вялікай платформай, гэтым аўтобусам. І вось UN Nation. Калі ласка, легенда. Зараз чакаем Рафала Часкоўскага. Дарэчы, сказалі, што я не дагаварыў вам, хто тут таксама ёсць у калоне, бо кажуць, што тут Магдалена Беет, Шымон Галоўня, то бок усе галоўныя твары кааліцыі, галоўныя твары кіруючай улады зараз у Польшчы. Спадзяюся, што вам бачна. Я намагаюся вам паказаць Дональд Туск, а вось Рафал Часкоўскі. Мне падаецца, што Касіняк Камыш там быў яшчэ, але я не ўпэўнены. Гэта сцяг на марш Рафала Часкоўскага, вялікі польскі сцяг. І не ведаю, ці гучна вам, ці чутна. Шмат людзей, гэта ўсё прыхільнікі Рафала Часкоўскага, збіраюцца зараз на плацу Канстытуцыі, яны ідуць з плацу Банковага па вялікай вуліцы Маршалкоўскай, гэта сапраўдны праспект, і тут проста мора людзей. Складана па шчырасці сказаць, дзе было больш людзей, чыста візуальна, магчыма тут, але гэта ўсё недакладна. І там тысячы людзей, дзесяткі, магчыма, сотні тысяч людзей. Гэта ўсё сапраўднае свята, дэмакраты. І мы пабачым ужо 1 чэрвеня, хто пераможа, хто здолеў з кандыдатаў больш змабілізаваць сваіх выбаршчыкаў. Я буду скончваць ужо рэпартаж, па меншай меры яго такую аглядальную рэпартажную частку, бо людзі ўсё працягваюць збірацца на фінальнай кропцы маршу Рафала Часкоўскага. Гэта плац Канстытуцыі. Вось, тут шмат людзей, на іншым маршы таксама было шмат людзей. Хутка будзе выступаць сам Рафал Часкоўскі. Вельмі шмат людзей, сапраўднае свята. Вось, дзякуй, што былі з намі. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Далучайцеся 1 чэрвеня да нашага стрыма ў 20:00. Калі ласка, падтрымлівайце наш падкаст, калі вам падабаецца, што мы робім, бо для нас гэта вельмі, вельмі важна. Дзякуй за тое, што вы з намі ў гэтым рэпартажы. Здарыўся мем. Хочу вам показать запоўнены Маршалкоўску. І там плац Канстытуцыі. Людзі ўсё працягваюць ісці. Вось. Ідуць і ідуць. Карацей, уже который раз скажу вам пока. До сустрэчы. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Заставайцеся з намі. Дзякуй, што вы тут. Witam całą Polskę.
Witam Was wszystkich, których tutaj widzę w Warszawie. Są nas nieprzebrane tłumy, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jaka jest stawka tych wyborów. Najwyższy czas, żeby wygrała prawda, najwyższy czas, żeby wygrała uczciwość, najwyższy czas, żeby wygrała przyszłość. I taka dokładnie jest stawka tych wyborów. 1 czerwca wszyscy podejmiemy decyzję, być może jedną z najważniejszych w naszym życiu. Decyzję, która będzie wpływać na losy naszych dzieci, na losy naszych wnuków. I reklamacji nie będzie. Więc wybierzcie mądrze. Niech wygra cała Polska!